да самага галоўнага настаўніка. Прыводзьце сваіх дзетак перад школай, хай прычасцяцца вучні святых тайн яго, і будзе ім і вам Христос апорай, найлепшым сябрам, да каго звярнуцца заўсёды і з любым пытаннем можна, прыпасці да Хрыста і зноў вярнуцца у светлы храм, прыйсці нядзеляй кожнай. Маленькіх, чыстых сэрцам накіруйце на добры шлях, няхай шчасліва крочаць. Маліцеся за іх і разам будзьце. Нагадвайце, што Бог таксама побач. Преблаги, Господи, не спасли благодать Духа Твоего Святаго, дарствующего и укрепляющего душевные силы всем детям, дабы внимающие преподаваемому им учению возросли они Тебе, нашему Создателю, во славу, родителям их в радость и на утешение, Церкви и Отечеству на пользу.